Ядровый спектакль Путина и Лукашенко – реальная погроза. Суместные маневры Беларуси и России стали самыми масштабными у постсоветскую эпоху. У России отбылись сапраўдныя запуски ракет, а у Беларуси – показуха. На официальных кадрах пусковая установка просто стоит перед гаражом, а военные имитуют процедуры. Як это разуметь? Тему обмеркуем с нашими гостями Вадимом Кабанчуком с Киева. Добрый день, Вадим. Добрый день. І так само на сувязі Олесь Казак, політолог, експерт у сфері безпеки. Добрый день. Я пропоную почати з ось чого, так? Лукашенко падчас вось гэтай сувязі, спецсувязі, звярнуў увагу на здароўе Пуціна. Сам Лукашенко бачна было, што выглядаў не вельмі добра, галава трэслася, крыху заплятаўся язык, і ў Пуціна таксама былі праблемы з мовай, як бы, так? Вядома, што Путін недавно вярнуўся з Китая. Я прапаную паглядзець вось фрагмент, які гэтага тычыцца, так? І мы пачнем ад таго, што два старыя дзеды брязгаюць ядравымі прычындаламі, і што гэта азначае. Але перед гэтым паглядзім невялікі фрагмент. Вам желаю здоровья после этой трудной недели прошедшей. Я тут знаю, что это такое, особенно визита на восток и возвращения. И поздравляю вас с успешным визитом. Да, я вас абсолютно поддерживаю, мы никому абсолютно не угрожаем, но у нас есть такое оружие, и мы готовы всячески защищать наше Отечество от Бреста до Владивостока, наше совместное, и будем делать это всячески. Вот единственная демонстрация с нашей стороны, я думаю, вы с этим согласитесь. А коли что-то есть в наших руках, мы должны уметь этим пользоваться. Ну вот глядите, у Лукашенки трясется голова, но мы давно это уже бачили, так? Путін потым адказваў таксама яго праблемы з мовай, ён явно вельмі стомлены пасля візіта ў Кітай. І што Лукашенко гаворыць? Мы никому не пагражаем, мы будем абараняцца, але вот у нас ёсць штосьці в руках, і нам трэба ўмець вось гэтым карыстацца. Вадим, твой каментар вось да гэтай заявы Лукашэнкі пра тое, што нам трэба абараняцца, то, што у нас в руках ёсць, і трэба ўмець. Вот, што гэта азначае? Пасля 22 году до гэтых заяў немагчыма ставіцца сур'ёзна, тому што мы памятаем і пра за некалькі дзён да паўнамаштабнай агрэсіі міністр абароны Беларусі даваў слова, і Лукашэнкіны былі заявы пра што калі яны паедуць в Украіну, то толькі на трактарах і камбайнах. І все гэта атрымала з падманам, такім фарсам. Под выглядом вучэнняў у нас сканцэнтравалі групіроўку войск і атакавалі Украіну. І беларускі бок актыўна дапамагаў гэтым расійскай групоўцы. Таму адпаведнае стаўленне да гэтых слоў не больш як да нейкага трызнення ці дымавой завесы. Олесь, вось твой каментар. Лукашенко усяляк падкрэслівае, і мы гэта яшчэ абмеркуем, што мы нікому не пагражаем, не трэба беснавацца, не трэба баяцца, не трэба панікі. Чаму ён гэта робіць? Ён прабуе збіць градус вось гэтага шантажу пуцінскага ці не? Лукашенко спрабуе, як ты правильно сказаў, збіць вось гэты градус, накал страсцей, які зараз адбываецца, і гэтай панікі, у тым ліку Лукашэнкі, бо ён сам адзін з самых галоўных генератараў гэтай панікі адносна таго, што зараз адбываецца ў свеце. Той бок відавочна, што для Лукашэнкі вельмі важны і істотны гэты амерыканскі трэк, і ён намагаецца дасылаць гэтыя сігналы. Паглядзі, што было зусім нядаўна, калі паляцелі дроны праз тэрыторыю Беларусі. Яны паінфармавалі Літву і Латвію пра тое, што дроны ляцяць у іх бок, таксама як гэта было ў выпадку Польшчы у мінулым годзе. Той бок Лукашенко намагаецца грацца ў таго нібыта прадказуемага, адэкватнага чалавека, але мы ўсе выдатна разумеем, і ўсе ў Еўропе выдатна разумеюць, прынамсі ў той Еўропе, якая як мага бліжэй да Беларусі, што гэтыя адвядзенне ўвагі, асабліва чалавека, які ўвесь час будаваў сваю ўладу на такіх забойствах, на агрэсіі і на падмане, няма чаго верыць, і выключна толькі гэтым і карыстацца можна. Так, вось кінулася в вочы, што вельмі высока паднялася тэмпература падчас гэтых вучэнняў ці трэніроўкі. 3 дні яны працягваліся і сёння скончыліся, так? Але ў выніку на тэрыторыі Беларусі, не гледзячы на всю паказуху, Лукашенко ў мундзіры, прыязджае на камандны пункт, з генераламі размаўляе, з жаўнерамі, так? Бачна, што
у Беларусі не стралялі, то бок запускаў ракет не было. Я прапаную, вось, давайте паглядзім відэо, так адразу будзем каментаваць яго, дзе бачна, што выгналі з гаража пускавую установку «Іскандер», ёсць ракета, ёсць баявая галоўка, але выстрелаў, запускаў ракетаў не было. У той же час у Расіі былі інтэнсіўныя запускі з самалётаў, з падводных чоўнаў, і беларусы у тым ліку там удзельнічалі. Пра гэта яшчэ пагаворым, так? Вадзім, да цябе пытанне. Вось гэтая імітацыя, так, ці яна павінна нас расслабляць? Ці не можа быць так в будучыні, што вось яны раз зробяць імітацыю, другі раз імітацыю, а насамрэч пад выглядам вучэнняў, як расейцы гэта любяць, яны правядуць сапраўдны запуск, так, і ракета палеціць не на полігон, а кудысьці ў суседнюю дзяржаву. Твоё меркаванне. Тут варта нам разумець, што дыктатары паміж сабой падзялілі ролі. Вы памятаеце, калі Лукашенко павярнуўся ў чарговы раз з Масквы, ён загаварыў са сваёй челяддзю, што рыхтуемся да вайны, нас чакае вайна, і гэта он рабіў некалькі разоў. Я думаю, што інфармацыйныя зараз заявы з абодвух бакоў, я маю на ўвазе з Украіны, з Расіі, з Беларусі, яны паказваюць на то, што існуе план, і гэты план пачаў рэалізавацца. Беларускі бок іграе па тых ролях, якія яму адвела Масква. То есть всем зразумела, што адбываецца пэўны спектакль з гэтай ядернай зброяй, маю на ўвазе на тэрыторыі Беларусі, але гэта частка інфармацыйнай аперацыі. Яны ўжо пачалі аперацыю па фактычнаму руйнаванню еднасці Европы. Канчатковая мэта гэтай аперацыі фактычна прымусіць Европу спыніць ці аслабіць падтрымку Украіны, таму што Украіна зараз фактычна трымаецца і устойлівасць забяспечваецца за кошт Европы, еўрапейскіх коштаў, еўрапейскіх узбраенняў. І я бачу, як змяніўся тон прапагандыстаў расійскіх. Яны ўжо пачалі разганяць такую тэму, што Украіна вайну прайграла, і ўжо некалькі месяцаў з намі ваюе Европа. Так што гэта фаза, першасная фаза эскалацыі, і нас чакаюць наступныя этапы. Алесь, я думаю, што варта пагадзіцца з тым, што вось правядзенне такіх вучэнняў гэта все-таки эскалацыйны крок, так? Раней такога не было, это нешта новае. Але вось той факт, што мы бачым кантраст, відавочны кантраст, да? У Расіі сапраўдныя стрэльбы адбываюцца, в тым ліку стратэгічная ракета «Ярс». А на беларускіх кадрах імітацыі, вось мы бачылі гэты «Іскандер», які выгналі перед гараж, і нічога не адбываецца з ім больш, так? А ў той же час беларускія вайскоўцы паехалі на расійскі полігон Капусцін-Яр, і беларусы там з «Іскандера» стрелялі. Ці гэта азначае, што расейцы все-таки не давяряюць, грубо кажучы, Лукашенку ядравую кнопку, не даюць ему гэту кнопку. Як бы Лукашенко не харахорыўся, што наша зброя там ад Брэста до Владивостока і так далей. Па-першае, я не зусім пагаджуся з тваім сцверджаннем пра тое, што мы ўсе можам пагадзіцца з эскалацыяй і так далей. Глядзі, раз на год адбываюцца падобныя івенты з ядравай зброяй, іскандерамі ці падобнымі іншымі заявамі, але яны звычайна недалёка знаходзяцца ад збліжаючага натаўскага саміта, які ў гэтым годзе адбудзецца ў Анкары. І я прапанаваў таксама гэта разглядаць з гэтай перспектывы, каб гэта інфармацыйны такі удар, гэта такое інфармацыйнае ўздзеянне прапагандыстычнае таксама, каб была таксама нагода зноў жа абмеркаваць тое, што адбываецца ў рэгіёне, і што Расія як-ніяк пашырае свае інтарэсы і праз Беларусь таксама пагражае ўсёй Еўропе. Гэта першае. Пра ядравую кнопку. Канешне, ніхто Лукашэнку, прынамсі на дадзеным этапе, давяраць гэтую ядерную кнопку не будзе. І мы гэта выдатна бачым таксама згодна з тым, як адбываюцца гэтыя вучэнні, куды выязджаюць. Ну і акрамя таго, я нават не ўпэўнены з прызмы сапраўднасці, наколькі Лукашэнку гэта патрэбна, што ён бы хацеў бы такую кнопку мець.
Той бок магчыма ён будзе харахорыцца, распавядаць, што вось гэта бяспека і гэтак далей, але разам з тым для Лукашэнкі гэта адказнасць, і для Лукашэнкі гэта можа быць з аднаго боку, канешне, гэта можа быць і такой картай зусім не на руку для Лукашэнкі, але з іншага боку ён тады заўсёды зможа казаць, што Ціханаўская на сваіх пікапах з пулемётах сюды не зойдзе, таму што запусцім ядерку. Так, я прапаную паглядзець яшчэ адзін фрагмент відэо, дзе Александр Лукашенко падыходзіць да беларускіх афіцэраў каля вось пускавой установкі, так, дзякуе ім, і што ён сказаў вось у падзяку і што атрымаў ад вайскоўцаў, паглядзім і адразу пракаментуем гэта. Спасибо, ребята. Думаю, что... Здравия желаю. Служим Республике Беларусь. Думаю, что Здравия желаю. в боевой обстановке мы не подкачаем. Личного состава Картинку. ракетных войск и артиллерии на память о посещении наших воинских частей Спасибо. подарить. Когда-то я об этой машине мечтал, ну а сегодня у нас она не одна. Вадим, ну ось глядзі, што адбываецца. Лукашенко да гэтых вайскоўцаў падыходзіць, яны даюць яму карціну, ну як бы ён прыехаў нейкі калгас, ці на нейкі завод, так, там, з трактарам ці з нейкім грузавіком, а на карцінцы Іскандер. То есть ідзе такое, ну, банальная ситуация, ничего надзвычайного, просто в Беларуси идут ядровые вучения, ему подарили картину. Але вот эта фраза, Вадиму, что по-твоему может означать? Чему он ее огучил? В боевой обстановке не подкачаем. И в якой боевой обстановке? Чему? Ну, уласна кажучи, мы вертаемся до вот этих фразовых заяв, когда он повернулся с визита, с встречи с Путиным. И он сказал, рыхтуемся до войны. Тому для его ядерная зброя это такая уявная такая химера, и он думает, что это некая гарантия бяспеки. Вы памятаете, когда они запустили Островецкую АЭС, лукашенковская пропаганда там разгоняла такую тему, что Беларусь вступила в клуб ядерных держав. И вот яны, думаючи, что зараз им дают вот эту цацку новую у выглядзе Іскандераў ці ядерных зарядов, это неким чином гарантуя бяспеку асабіста Лукашэнкі і рэжыму. А на самой справе яны ж малюють на Беларусі великую мішень. Сёння прэзідэнт Украіны Зеленскі, пасвячаючы Славутич, гэта горад на мяжы Украіны з Беларусю, зрабіў заяву, што калі Украіна будзе бачыць агрэсіўныя намеры з боку Беларусі, яны гатовы на прэвентыўныя дзеянні. Так. Олесь, у нас хвилинка застаецца в гэтай час, і мы паглядзім сюжет, потым вернемся яшчэ да размовы на гэту тему. Олесь, на твою думку, чаму вось Кіеў так радыкалізаваў сваю рыторыку? Чаму размова ідзе пра прэвентыўны удар? З чым это звязана? У Киева няма іншага выхаду, акрамя таго, як казаць такія рэчы, гэта абсалютна відавочна, і яны намагаюцца, прынамсі на маю думку, трымаць фокус на тым, што адбываецца ў рэгіёне. Яны выдатна разумеюць і памятаюць, што якраз такі за Беларусі войскі так падышлі на ўзбярэжжа Кіева, адбылася Буча, адбыліся гэтыя забойствы людзей і мірных жыхароў. Таму няма ніякіх іншых падставаў, каб неяк лагодзіць сітуацыю або стасунак да афіцыйнага Мінску. І акрамя таго, ёсць свае такія калідорныя, небачныя гульні, пра якія нават не ведаюць, ёсць сэнс казаць. Добра, тут мы поставім коску, зараз паглядзім сюжэт, але пасля сюжэта яшчэ працягнем размову і паговорым пра тое, што можа быць, калі з Беларусі выкарыстаюць расійскую ядровую зброю, ці па Украіне, ці па НАТО, якой можа быць так званая ответка, і ці Беларусь стала ядровым закладнікам Крамля. Але перед гэтым сюжэт з падрабязнасцямі гэтых вучэнняў. Ядровы блеф Крамля ці рэальная пагроза для Беларусі. Пакуль рэжым Лукашэнкі закрывае лясы і імітуе падрыхтоўку да вайны, эксперты высвятляюць, ці вырашае Лукашенко хоць нешта самастойна, каму пагражаюць Менск і Масква найбуйнейшымі манеўрамі і чаму Еўропа больш не баіцца шантажу. Паглядзім у сюжэце. У Беларуси и России прошли военные учения по отпрацоўцы применения ядровой зброи. Это самые масштабные маневры такого профилю за всю постсоветскую эпоху. У их приняли удел больше за 64 тысячи войскоўцаў, 200 ракетных установок, 13 подводных атомных лодок. Кому погрожают Москва и Минск? Гібридная вайна – гэта таксама вайна нерваў. Гэта пэўнага роду дэманстрацыя. І такі элемент стрымлівання таксама можа быць звязаны з такога тыпу вучэннямі, якія
дарэчы, не ўпершыню адбываюцца вельмі блізка да мяжы Шенгену ці вельмі блізка да Еўропы. ЗША паступова скарачаюць вайсковы кантынгент у Еўропе. Вакуум сілы на кантыненце дадае ўпэўненасці Крамлю, але Еўропа не мае намеру дэманстраваць слабасць. За палітычнае лідарства ў Еўропе змагаецца Парыж з важкім аргументам, уласным ядравым патэнцыялам і праекцыяй сілы на ўсходніх рубежах НАТО. Гэтаму ж служылі польска-французскія ваенныя манеўры, якія не маюць прэцэдэнтаў. А значыць, польскае канвенцыянальнае сілавое прыкрыццё для французскіх «Рафаль» над польскім і балтыйскім небам, якія імітавалі падвешванне ядравых ракет. Расія разумее мову сілы. Так проста ёсць, і няма адступлення ад гэтай мовы. За тыдзень да абвешчаных вучэнняў у Беларусі была ўведзеная забарона на наведванне лясоў у прыгранічных раёнах. Ваенныя эксперты ўсур'ёз асцерагаліся, што захады звязаныя са сцэнаром новага ўварвання ва ўкраіну або краіны НАТО. Мінабароны нашай дзяржавы, анансуючы ядравыя манёўры, у сваю чаргу заявіла пра падрыхтоўку задач баявога прымянення з непадрыхтаваных раёнаў. Просто эта угроза или угроза угрозы, видимость угрозы, она висела в воздухе. Это для них прежде всего цель номер один. Закрытие доступа к лесам, в лес, это не из-за пожара. Я не думаю, что они настолько заботятся о своих гражданах. Это прежде всего для того, чтобы создавать видимость подготовки к нападению. Заходнія палітыкі сцвярджаюць, што Масква не ўпершыню выкарыстоўвае ядравы шантаж. Чым горш ідуць справы для Расіі на ўкраінскім фронце, тым гучней Крэмль публічна дэманструе агрэсію. Я памятаю, як некалькі гадоў таму расейцы размясцілі ў Калінінградскай вобласці іскандэры. Гэта таксама тады было элементам псіхалагічнай вайны. Адно, што магу сказаць, мы не дамо сябе запалохаць. Jedno, co mogę powiedzieć, to to, że my się nie damy zastraszyć. Экспертная супольнасць Польшчы са скепсісам ацэньвае палітычную суб'ектнасць Лукашэнкі і яго здольнасць самастойна прымаць рашэнні. Уже давно не верю во всякие заверения, и тоже и некоторых белорусских экспертов, что у Лукашенко есть автономия на внутренние вопросы, особенно в безопасности, я не верю. Все, что касается войны, пограничные дела даже, связанные с Украиной, с Польшей, с Литвой, в общих чертах, с балтийскими странами, все обсуждается с Россией. На фоне военных няўдач і эканамічнага крызісу ў Расіі дэманстрацыя ваеннай моцы хутчэй нагадвае байку Крылова пра моўську і слана. Сумарны валавы ўнутраны прадукт дзяржаў Паўночна-Атлантычнага альянсу ў разы перавышае расійскія дасягненні, а паступальны рост выдаткаў на абарону НАТО ўнушае упэўненасць, што расійскі ядравы блеф не дасягне пастаўленых мэт. А мы вертаемся в студию, и со мной на сувязі мой гость Олесь Казак, эксперт у сферы безпеки, и Вадим Каманчук, представник Об'єднаного переходного кабинету по национальной обороне и безпеці. Олесь, вот Лукашенко переконывает, это звычайная рутина, некие штоквартальные тренировки, его галины зимой это запланировали, и все прозрысто, все можно поглядеть. Не треба заходу беситься. А что коли, и они вот так с Путиным домовились, что давайте усыпим заход, так, зробім глухім на вось гэтыя трэніроўкі і ў пэўны момант, так бы мовіць, жахнем. Так? Такі сцэнар магчымы ці не? Нагадвае фільм, я рэгулярна пра гэта узгадваю, жахнем весь мір в труху. Але калі сапраўды сур'ёзна, то у выпадку Лукашэнкі я не думаю, што ён зацікаўлены, або нават хутчэй ён будзе як мага больш адцягваць або нават адмаўляцца ад нейкага беспасярэдняга кінетычнага ўдзелу або пашырэння свайго ўдзелу ў агрэсіі разам з Расіяй супраць Украіны або краінаў Балты або Польшчы. То бок для таго, каб пра гэта казаць, я ведаю пра гэты наратыў з лясамі, але пакуль што мне на гэта даволі просты адказ. Гэтыя лясы закрываюць штогод. Вельмі вялікая колькасць лясоў закрываецца, а пра гэта зараз, я скажем так, тэма хайпуе, і таму зараз актыўна пра гэтыя лясы і кажуць. Хаця насамрэч цяжка нават, на маю думку, уявіць, каб гэта неяк моцна ўплывала на аператыўныя планы там Масквы ці Мінска і Масквы і Мінска разам. Таму гадаю, што не, пакуль што ўзровень гэтай магчымасці або казаць пра нейкую наяўную падрыхтоўку кінетычную, як накапленне войскаў, не з'яўляецца нават магчымым на дадзеным этапе зараз, але я не выключаю, што да гэтага можа дайсці.
Вадим, ты в Киеве, город, столица Украины, фактично каждый день там обвещаются поветренные тревоги. У меня есть это прикладание, я бачу, что это увесь час нон-стоп, так? З перспективи Києва, наколькі українці, українські військовці, політики, експерти, наколькі вони серйозно розглядають варіант, що супроти України може бути примінена російська тактична зброя, кропкова, не по цивільним населенню, але яка примусить Україну до міра. І якби другий бок. Як ти думаєш, ті у Мінську розуміють, що за таке по НАТО чи по Україні може прилетіти відповідка з НАТО ядрова, а з України хай собі конвенціональна. Твоє міркування. Ну, найперш, Украина – гэта не та краіна, якую можна спалохаць там любой зброяй, што паказвае гераічная барацьба. Уже 12 год ідзе вайна, і 5-й год з них паўнамаштабная. Справа тым, што все ж таки ўжыванне ядернай зброі – гэта скрайні крок. Я б не хацеў бы, і все нормальныя людзі не хацелі б, каб до гэтага дайшла справа. Моя думка, што гэта все ж таки зараз інфармацыйная аперацыя ідзе, яны будуць паступова, паэтапна эскалировать ситуацию. Потому что у них, у Путина ёсць стратэгічная мэта. Гэта пазбавіць падтрымкі Украіну, каб я врэшты-рэшт яе падолець, да, адалаць. Але калі гэта не спрацуе зараз на этапах этих гібридных аперацый, магчыма нейкай нават ужывання кінетычнай сілы супраць краін Европы, Балтыі, то, можа быць, ситуация дойдзе до того, что яны могуць выкарыстаць ядерную зброю. Ну, як будзе разгортацца далей сцэнар, ну, гэта зараз невядома, потому что мы бачым, что расіяне планавалі в 22-м годзе поставить на колени Украину там за пару тыдняў ці месяцаў, але уже 5-й год ідзе паўнамаштабка. Тое самае у них могут помылковая думка зараз наконт Еўра-НАТО. Потому что яны могут думать, что с ыходом американцев з Европы Европа настолько будет слабая, что просто яна не здольна будет оборонить себе, и просто ее зараз могут шантажировать, то, что они зараз, в принципе, и робят. Так. Олесь, ось, гляди, то, что Вадим каже, да? Но мы назираем, что напружение отбывается падчас гэтай ядровой тренировки по ўсіх межах, акрамя России, конечно, так? Дроны летуць у Літву і ў Латвію, падымаюць натаўскія знішальнікі. СБУ сёння абвесціла тое, што ўзмацняе праверкі аўтамабіляў на памежжы з Беларусі, на ўсёй гэтай 1000-кіламетровай межы. Ну, каб лавіць там дыверсантаў, агентаў і гэтак далей. Я не думаю, што вось так папросту для нейкай паказухі СБУ гэтым займаецца. Яны адчуваюць, што ёсць нейкая пагроза, так? І дэманструюць свае дзеянні. Наконт таго, што Вадим кажа, вось, што США зменшае, можа не заходзіць, але зменшае сваю прысутнасць. Але мы бачым, што свята месца пустым не бывае. Польша з Францыяй дамовіліся, так? Макрон заявіў, што вся Европа належыць да стратэгічных, так бы, зоны інтарэсаў Францыі, і Польша цяпер фактычна пад ядравым парасонам. Плануюцца вучэнні ядравыя французскія на тэрыторыі Польшы, да? Вось, улічваючы гэта, ці ў Менску усведамляюць, што ну, ім лепш паказваць, што гэта паказуха і не страляць гэтых ракет. Бо калі што, не дай Бог, ответка можа прилетець вось Васіповічу, напрыклад. Разумееце, склалася класная і адначасова страшная сітуацыя, калі Лукашенко намагаецца вярнуцца ў гэтую палітыку двухвектаровасці, як гэта было яшчэ за часоў пакойнага ныне Макея, але атрымоўваецца не тое, каб добра. І зараз ён вымушаны спрабаваць гэта і сядаць на такі шпагат і рабіць іншую акрабатыку ва ўмовах вельмі вялікай напружанасці ў рэгіёне, вайны ва Ўкраіне, расійскай агрэсіі, расійскага імперыялізму. І гэта ўжо зусім аграменныя праблемы для Лукашэнкі. Выдатна ён разумее, што трэба яму, бо не мае іншага выхаду, выконваць загады Масквы, неяк з ёй супрацоўнічаць, але настолькі абмежавана, каб гэта не сарвала, як я раней узгадваў, амерыканскі трэк, ці тыя змены, каб хоць неяк у выпадку чагосьці даць дзёру ад гэтай Расіі. Так, як успрымаюць польскім урадзе, мы ўжо ведаем сюжэта, але я вось запытаў таксама аднаго з экспертаў польскіх, доктара Якуба Альхоўскага, падчас Люблінскага форума. І давайте паслухаем яго на меркаванне, як палякі ўспрымаюць вось гэтае вучэнне.
ćwiczenia, które się mają odbywać. Вучэнні, якія адбываюцца нават не столькі ў самой Беларусі, колькі наогул на тэрыторыі, што важна, на маю думку, саюзу Беларусі і Расіі, гэтай саюзнай дзяржавы, гэта нішто іншае, як у цэлым псіхалагічная аперацыя. Перш за ўсё, насамрэч, мы нават не маем упэўненасці, ці ёсць у Беларусі гэтая расійская ядравая зброя. Вядома, ёсць вайсковыя часткі, наогул Беларусь у вайсковым сэнсе з'яўляецца фактычна часткай Расіі. Нават можна рызыкнуць выказаць такую тэзу, што яна з'яўляецца чарговай ваеннай акругай Расійскай Федэрацыі. Але ў цэлым гэтыя аперацыі, гэтыя вучэнні, размовы пра гэтыя вучэнні, дэманстрацыя гэтых вучэнняў, гэтая гісторыя Лукашэнкі пра тое, што мы павінны быць гатовыя да вайны. Мы, праўда, і не хочам, мы абсалютна вайны не хочам, але павінны быць гатовыя да вайны. Мэта ўсяго гэтага менавіта ў тым, каб мы пра гэта размаўлялі. Каб мы пра гэта размаўлялі, каб еўрапейцы, у гэтым выпадку палякі, але не толькі, бо гэта тычыцца і розных іншых суседзяў Беларусі таксама, каб мы баяліся, каб мы пра гэта дыскутавалі, каб мы пыталіся, а што нашы ўлады з гэтым робяць, а чаму нічога не робяць, гэта проста элемент гібридных дзеянняў. У нас застаецца апошні раунд, каля 1,5 хвіліны. Одно пытанне вось да вас, Вадим і Алесь, так, аднолькавае. Вось гэтая аўтаномія палітычна-вайсковай Лукашэнкі Беларусі, она звужаецца. Так, вось, што это азначае на практыцы для беларусаў на будучыню? Вашы прагноз на бліжэйшыя месяцы для Беларусі, улічваючы тое, што мы назіраем. Вадим, ты першы. Так, як тут уже казалось, Лукашенко страціў свой вайсковы суверэнітэт. В 22-м годзе, з его слоў, па тэрыторыі Беларусі ходзяць войскі, нападаюць на трэція краіны, і ён з гэтым нічога не можа зрабіць. Ну, зразумела, в Украіне там шэраг мемаў гэта все зараз вырадзілася. Але тут на самой справе для беларусаў вельмі складаная, сур'ёзная сітуацыя. Я лічу, што Лукашенко ужо уключен у планы Расійскай Федэрацыі, і ён свядома выконвае пэўную ролю. Зараз гэта роль такого блазана, масавіка-затейніка, вот, каля гэтых комплексаў «Іскандер». Але гэта все надалей будзе перарастаць у большую пагрозу. І куды это выведзе, ну, складана зараз нават уявіць. То, што яны пачалі заграваць ядернай зброяй і пагражаць ёй, ну, так. Чым добрым... Вадим, дзякуй. Пакінем яшчэ некалькі секундаў. Алесь, каротка, твой вердыкт. Да чаго гэта вядзе? Трэба рыхтавацца да горшага, спадзявацца на лепшае, але разам з тым не трэба падыходзіць да гэтага з палітычнымі лозунгамі, але выключна аналітычна да таго, што адбываецца ў рэгіёне. Канешне, гэта вельмі непакоіць тое, што адбываецца, але перакананы ў тым, што спадзяюся, што не дойдзе ўсё ж такі да удзелу, беспасярэдняга новага удзелу Беларусі ў гэтай агрэсіі, пра што, зноў жа, як я ўзгадваў, кажа і гэты амерыканскі ці то еўрапейскі трэк у Беларусі. Так, і Лукашенко сёння так зачароўваючы рэальнасць заявіў, што перакананы, што хутка ўсё супакоіцца і вернецца на кругі свая. Ну, мы в гэта не верым. Дзякуй вам, са мной на сувязі былі Алесь Казак і Вадим Каванчук. Вялікі дзякуй. Дякую.